Працягваем выпуск. Бібліятэка Паскевічаў. Гісторыя даўжынёю ў 1,5 стагоддзя. Сёння ў Гомельскай абласной бібліятэцы імя Леніна прэзентавалі зборнік даследавання ў кніжнай калекцыі князёў Паскевічаў. На старонках выдання сабраны матэрыялы па вывучэнні дакументальных і літаратурных помнікаў з унікальнай княжацкай бібліятэкі. Даследчая работа пачалася яшчэ ў 2001 годзе. Тады ў абласной бібліятэцы адкрылі аддзел рэдкай кнігі. Яго супрацоўнікі на працягу 18 гадоў старанно вывучали захованную частку великой книжной коллекции князёў Паскевічаў. О том, что это уникальнейшее книжное собрание, становится понятно вот только из одного документа. Нами в Национальном историческом архиве обнаружена опись имущества, переданного в наследование Ирине Ивановне после смерти Федора Ивановича. И датируется она августом 1903 года. Так вот, в этой описи идет подробное описание в отраслевом разрезе всех книг, которые были в этой библиотеке. И общее число томов, папок и футляров, как там вот прямо дословно вам цитирую, 14 696. Удзельніка мерапрыемства рассказали цікавыя факты про бібліятэку князёў Паскевічаў. Прыватная коллекция была доступна гараджанам. Адпаведна правилам, на дом брали по одной книзе и не более чем на 2 тыдні. С редкими выданиями, рукописами и манускриптами можно было ознайомиться только у стенах бібліятэки, якая працавала для наведвальников по аўторках и чацвергах. Гэтыя, а таксама яшчэ шмат іншых даследчых открытий можно знайсці у книзе «Бібліятэка Паскевічаў. Гісторыя даўжынёю ў 1,5 стагоддзя». Хутка яе экземпляры адправяцца ў буйныя бібліятэкі краіны.